1941 год. Першыя тыдні вайны. Пара адступленняў і паражэнняў. Адпаведна, матэрыялам для фатаграфій сталі разбураныя гарады і вёскі, мірнае насельніцтва, якое ўцякала ад жахаў вайны, захопленыя ворагам населеныя пункты. Так, здымак Васіля Іванавіча Аркашава «Нямецкая тэхніка на вуліцы Максіма Горкага ў Мінску» датавана чэрвенем 41 года. З першых жа дзён вайны жорсткая партыйная цэнзура не прапускала трагічных кадраў. Усё, што не ўмяшчалася ў цесныя рамкі ўяўленняў аб гераізме савецкага воіна, аб пераможным шэсці Чырвонай арміі, аб жорсткасці ворага, бязлітасна выдалялася і не трапляла на старонкі выданняў. Аднак многія фотакоры здымалі вайну такой, якой яна была, а не такой, як яе было дазволена афіцыйна паказваць. Толькі шмат гадоў пасля знакамітыя фотажурналісты здабывалі ў сваіх архівах неапублікаваныя кадры, друкавалі іх, перадавалі на выставы, прысвечаныя фоталетапісу мінулай вайны. Здымкі франтавых карэспандэнтаў, зробленыя на працягу 1418 дзён, што доўжылася Вялікая Айчынная, склалі дакументальны фоталетапіс вайны. Знакамітыя фатаграфіі баёў у Беларусі, фотакарткі партызанаў, савецкіх воінаў у Берліне. Але ці вядомы самі майстры кадра, што захавалі тыя вогненныя вёрсты для нас? Эти снимки были как бы живой хронологией, которая людей поднимает на то, что это мы сделали. Если ты наметил и сделал, значит, ты герой, ты внутренне победил себя. Люди, которые прошли огонь и воду, которые остались людьми и самыми надежными сынами и дочерьми Беларуси. Восень 41 года рэдакцыі газет Заходняга фронту былі размешчаны ў Маскве. Адсюль фатографы адпраўляліся на заданні. Здымкі на палях бітваў рабілі ў большасці фатографы-прафесіяналы, акрэдытаваныя ў найбуйнейшых выданнях. Газетах «Правда», «Известия», «Комсомольская правда», «Красная звезда», інфармацыйных агенцтвах ТАСС, Совінформбюро, дывізіённых і вайсковых газетах. Бывалі выпадкі, калі фотакарэспандэнтамі ваенных выданняў станавіліся спецыялісты лабараторый, завадскіх цэхаў, армейскіх казармаў. Уяўленне аб фотаапаратах тых часоў мы можам атрымаць з нямногіх кадраў, на якіх адлюстраваны самі фотакоры. Інструменты ваенных карэспандэнтаў — гэта ў першую чаргу легендарная нямецкая лейка і яе савецкае паўтарэнне — камера ФЭТ. Камеры іншых сістэм у ваенных фотакораў сустракаліся вельмі рэдка. Прыкладна 200 фотакораў цэнтральных газет атрымалі лейкі ў рэдакцыі або валодалі ўласнымі. Фотоаппарат «Лейка» – это зарубежная камера, которая пришла до войны в Советский Союз. И, в принципе, во время войны тоже поставки были зарубежных камер. Любую зарубежную камеру, чтобы использовать, фотокорреспондент или человек, который снимал с ней, должен был иметь специальное разрешение. У цэлым савецкія камеры саступалі нямецкім лейкам. Але ў той жа час фэды былі кампактнымі і простымі ў выкарыстанні. Адрамантаваць іх можна было ў полі, у баявых умовах. Пленку для ФЭДа и для лейки выпускал в Казани завод, и он не прекращал выпуск всю войну. Пленку эту использовали прежде всего для аэрофотосъемки. Выпускалась она в бобинах, и выдавали фотожурналистам бобины, и они уже перематывали в темноте, да, то есть в кассеты по 36 кадров и производили съемку. Ну, качество ее было не очень хорошее, малая очень чувствительность, и это было сильно неудобно. З успамінаў Васіля Аркашава, карэспандэнта беларускай акруговай газеты «Красноармейская правда», чэрвень 41 года. У наших фотокорреспондентов в годы войны не было аппаратуры с телеобъективами, позволяющими издали снимать поле боя. Фотографирующему удаляться от объекта съемки далее, чем на 30-35 метров, было нельзя, иначе изображение будет расплывчатым, нечетким. Поэтому для того, чтобы сделать тот или иной снимок на передовой, от него часто требовалось немалое мужество. Праявачныя пакоі маглі размяшчацца ў франтавых цягніках, якія нерэдка бамбардзіраваліся, у машынах-будках. Лёгкія самалёты, на якіх плёнка адпраўлялася ў рэдакцыі, часта збіваліся ворагам. Многія фатографы працавалі літаральна на мінных палях. Если говорить про фотоаппараты, они комплектовались стандартными объективами с фокусным расстоянием 50 миллиметров. И свойства такие были, чтобы что-то получить крупным планом, нужно было подойти близко. Шкельцамі салдаты называлі дзяўчат-снайпераў за небяспечны блік у аптычным прыцэле, накіраваным у бок ворага. Блік на шкле фотааб'ектыва таксама станавіўся смяротнай прыкметай для праціўніка. На лініі фронту фатографы нават займаліся лабараторнымі працэсамі і часам друкавалі фатаграфіі. Груз адказнасці велізарны. Прыходзілася выпаўняць задачы галоўнага палітычнага кіраўніцтва Чырвонай арміі. Нельзя было применять на фронте, конечно, вспышки. Да и вспышки были очень хрупкие, и их невозможно. Чаще всего, если можно было применить вспышку, применяли магниевый сплав с бертолетовой солью, и давала вспышку. У человека нет фотолаборатории, а ему надо проявлять пленки. Иногда он печатал свои фотографии в землянке или в блиндаже, ну, если это повезет. Но часто он все это делал в лесу. Самое главное было проявить пленки. Догорающий костер или ветка. И он подсматривал, какое состояние. Кожны ваенны фатограф шукаў не толькі тэмы, але і стараўся паказаць выразнымі сродкамі і перспектывай сваё бачанне вайны. Напрыклад, піянер савецкай авангарднай фатаграфіі Барыс Усеваладавіч Ігнатовіч рабіў ракурсныя здымкі. Ён называў свой метад спакаваць з чатырох бакоў і пакасіць, што азначала прамяніць дыяганальную кампазіцыю. У гэтых здымках ёсць расстаноўка мастацкіх акцэнтаў. Фатаграфія тут дэманструе непараўнальную з іншымі здольнасць паказваць рэальнасць з розных бакоў. Ва ўмовах баявога зацішша фатографы паказвалі свае мастацкія якасці. Суб'ектыўны характар успрымання адлюстроўваў пачуцці, светапогляд і светаадчуванне аўтара. Ідэальная кампазіцыя складалася з гарманічнага размяшчэння асноўнага аб'екта, элементаў плана і фону. При съемке надо было получить такой кадр, который был бы выразительным, который передавал бы образ героя, чтобы фотография была не салонной, в которой лицо героя застывшее и каменное, одежда, антураж, вот это все нужно было учитывать, и этому всему надо было учиться. Любой фотограф, который снимал войну, это не робот. Это человек, который чувствует. И чтобы лучше передать свои чувства, сделать снимок более выразительным, в документальной фотографии очень мало возможностей. Можно снимать с нижней и с верхней точки съемки. Любая диагональ на фотографии, она создает динамику. Васіль Аркашаў, напрыклад, дакументальную фатаграфію бывала дапрацоўваў, дапаўняў. Фоташоп у ваенныя гады змянялі клей, нажніцы і фантазія аўтара. Что касается Аркашова, то здесь это были фотографии значит, зверств фашистских войск, разрушенная деревни. Он запечатлел лица людей, переживших оккупацию. Здымак «Воін-вызваліцель цалуе родную беларускую зямлю» Аркашаў вызначыў як фотамантаж. Пры пільным разглядзе можна ўбачыць, што фотарэпарцёр уклеіў у асноўны здымак цёмныя аблокі, якія надаюць глыбіню прасторы і перадаюць суровасць абстаноўкі. Гэта рабіла фатаграфію завершанай, зразумелай, але без скажэння жыццёвай праўды. Наглядным прыкладам можа служыць і работа Аркашава «Пасля бою». У кожнага ваеннага фатографа быў свой почерк. У большасці карэспандэнтаў на пачатку шмат здымкаў было пастановачных. Аднак з цягам часу з'яўляліся і кадры баёў. 1942 год. Васіль Іванавіч Аркашаў буйным планам фатаграфуе фашысцкі штурмавік Хеншель 129. Здымак атрымаў назву «Апошняе піке». Аркашаў успамінаў, што як толькі ён націснуў на кнопку, самалёт ворага з выццём заваліўся непадалёк. Карэспандэнта падкінула выбуховай хваляй і прысыпала зямлёй, але Аркашаў быў задаволены, кадр атрымаўся. Асаблівую цікавасць выклікаюць здымкі прозы вайны Васіля Аркашава, якія захавалі першыя дні Вялікай Айчыннай. Значная частка дакументальных кадраў франтавога фотакарэспандэнта прысвечана падзеям, звязаным з бітвай за Маскву, вызваленчым паходам ад Мінска да ўсходняй Прусіі. На кадрах Аркашава не толькі баявыя эпізоды, атакі і пераправы, але і армейскі побыт, медсанбаты, допыты палонных. У музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны ёсць групавая фатаграфія воінаў, кавалераў ордэна славы знакамітага другога гвардзейскага матацыклетнага ярцаўскага палка трэцяга беларускага фронту, які вызначыўся ў баях пад Віцебскам пры вызваленні Беларусі ў 44-м годзе. Командир полка Построил и видит почти у всех автомат немецкий. Но так вышло, что свое оружие почти все вышло из строя. Но было взято много трофеев, и они были вооружены уже в большинстве трофейным автоматами. Он решил, что это нехорошо. Только наши автоматы. Правильно. И осталось их 8 наших автоматов. И тогда первые люди вот одели эти автоматы. Я их снимал. Потом я передвигался вдоль направо, автоматы перевешивались на следующих людей. Я спросил, а что запомнилось вам при этой съемке? Он сказал, запомнился один солдат. У этого солдата была белая гимнастерка. У всех была там серо-зеленая, а у него была белая. Почему белая? Оказывается, он, в отличие от своих соратников, он эту гимнастерку каждый день стирал. Цікава, што амаль 40 гадоў не было вядома, што сталася са знакамітымі кавалерамі ордэна славы другога гвардзейскага матацыклетнага ярцаўскага палка трэцяга беларускага фронту. Аляксандр Дзітлаў у 44 запісаў іх імёны, а ў 84 стаў аўтарам фільма, дзе прасачыў лёс кожнага з легендарных байцоў. Яшчэ адна фатаграфія Аляксандра Дзітлава стала сімвалам радавога салдата вайны. Гэты здымак з'явіўся ў адным з выпускаў «Камсамольскай праўды». Рэдакцыя напісала, што прозвішча і імя салдата невядомы. У адрас газеты сталі прыходзіць лісты, дзе многія пісалі, што гэта іх сваяк ці нават ён сам. Аляксандр Дзітлаў паведаміў, што гэта здымак аднаго з кавалераў ордэна славы, гвардыі старшыні кулямётчыка Мікалая Качанова. В этих глазах можно прочесть и будущее, и настоящее. Бацькі Мікалая до канца вайны не ведалі, што ён жывы. На брацкай магіле недалёка ад Баранавічаў доўгія гады на помніку было высечана яго прозвішча. На радасць, Мікалай Качанаў выжыў. Часам фатографы стараліся паказаць проціпастаўленне жыцця і смерці. У відашукальнік фотаапарата Аляксандра Дзітлава трапіла казляня, прывязаная да нямецкага танка. Тэкстоўку пад здымак аўтар зрабіў простую: «Падбіты нямецкі тыгр. Бераг Беразіны, чэрвень 44 -го года». Подбитый тигр, к его дулу привязан не к колышку, как обычно мы привязываем животных на пастбище, а к дулу был привязан козленок, и он пасся. И это стало поводом для Самуила Маршака написать детский стишок. Фотография тоже очень значительная, она как бы на контрасте построена. Мир и война. Мир – это козленок, а война – это разбитый немецкий тигр. Вот одна из композиций – это в Средней Азии, но в пустыне сложенная пирамида, из черепов сложена пирамида, и вот живопись Верещагина. Точно такую же работу, ну, только фотоработу повторил Александр Дитлов. После одного из боев он на поле боя собрал немецкие каски и выложил из них вот эту пирамиду. Пирамида, то есть вот жертвы войны лежат поверженные. Обязательно должен быть портрет на белом фоне. А простыней в окопах нет, это напряженка. И вот он придумал газету, он снимает, сзади два бойца трясут, этот, ну, шелестят этой газетой, и когда они шелестят, буквы расплываются. И получается, ну, так скажем, сносный серый фон. Негативы, размер, ну, пол спичечной коробочки, пол спичечной. И вот эти вот контрольки, малютки разлетались по всему Союзу в солдатских конвертах. Сколько их было, одному Богу известно. Шмат здымкаў было зроблена ваеннымі фатографамі ў партызанскіх пушчах. Напрыклад, Міхаіл Пятровіч Ананін у кастрычніку 41-го цяжка паранены трапіў у палон. У рэдакцыю «Камсамолкі» на яго прыйшла пахаванка. Аднак Ананін выжыў і вясной 42-го ўвайшоў у падпольную арганізацыю, а з вясны 43-го стаў палітруком роты і парторгам атрада імя Варашылава 3-й мінскай партызанскай брыгады. Очень такой интересный человек небольшого роста, характер у него был общительный, энергичный, он все время искал что-то новое. Он первым в Беларуси освоил цветную фотографию. О войне мы прежде всего знаем из фотографий, да, кинохроники. Но фотография, мне кажется, иногда ценнее, потому что в ней можно рассмотреть детали. Міхаіл Пятровіч Ананін трапляў пад аблавы, удзельнічаў у 4 партызанскіх баях у раёне Пухавічаў і Шацка. Быў адным з ініцыятараў машынапісна-рукапіснага часопіса трэцяй мінскай партызанскай брыгады «Народны мсцівец», які партызаны выпускалі з верасня 43 -го года. Ёсць у Ананіна фатаграфіі Васіля Захаравіча Каржа, камандзіра аднаго з першых партызанскіх атрадаў на Піншчыне. Шмат фотаздымкаў і будняў партызан. Каля 200 кадраў былі зроблены фотакарэспандэнтам Уладзімірам Лупейкам. У складзе партызанскага атрада разам з іншымі народнымі мсціўцамі ён хадзіў на баявыя заданні не толькі са зброяй, але і з фотоапаратам. Я открыл в его биографии интереснейшую страницу. Оказывается, в 1941 году, накануне 22 июня, Владимир Лупейко, молодой, худощавый на снимке, энергичный парень, обвешанный фотоаппаратом, оказался в Бресте. Война застала его в Бресте, фотокорреспондента Белорусского телеграфного агентства. И к нему ходили, к плохому фотографу не пойдут. Он хорошо фотографировал, он эти фотографии печатал, а негативы и копии передавал партизанский отряд. Партизанские, значит, командиры отправляли вот это фото обвинение, как бы фотодосье на фашистов, отправляли в Москву. Фотарэпартажы Лупейкі публікаваліся ў газетах, часопісах. Мільёны савецкіх людзей даведаліся пра тое, што акупіраваная Беларусь не здаецца. Лукашов был сыном партизанского отряда, то есть совсем мальчишкой, подростком, он был уже в партизанах. Награду он получил за то, что ликвидировал предателя. Кроме того, он участвовал в подрыве железных дорог, вот был подрывником. Но об этом как-то никто из военных людей, меня окружавших, даже мои родные, о войне как-то говорили с неохотой. Чем его работы отличались от других? Прежде всего, я у него научился ракурсу и умению выбрать планы. Они снимали войну. И благодаря этим фотографиям мы видим войну. Мы видим людей, которые воевали, их портреты, даже фото на документы, оно очень важный посыл. Мы видим людей, мы видим лица, которые отдали свою жизнь за нас. 44 год. Вызвалены Мінск здымаюць многія франтавыя фатографы. Тут і руіны горада, і вяртанне бежанцаў, і радасць савецкіх салдат, і першы мірны дзень у беларускай сталіцы, і знакаміты партызанскі парад. Аўтары большасці запамінальных кадраў змаглі раскрыць сродкамі кампазіцыі характары, перадаць вобраз і настрой народа. Савецкі танкіст, увекавечаны на здымку, стаў яркім сімвалам перамогі над нацызмам. Фотожурналистика – это прекрасное зрительное дополнение всех событий, которые происходили в Беларуси и за рубежом. И вот этим она сильна и очень трудно опровергаема, потому что фотография – это безусловно, если она не фальшивая и не монтаж, это безусловное подтверждение того, что ты сказал, что ты сделал, что ты услышал. Возле Академии наук проволочное заграждение. Написано «Осторожно, мины». Направления разные, чтобы люди, не дай бог, на мины не наступили, не наткнулись. Люди выползали из каких-то трущоб, из каких-то подвалов, чтобы поприветствовать своих освободителей. Мы верим вот черно-белой фотографии, в правдивость ее, только потому что она достоверна. Можно по-разному относиться к тому, что там впечатали небо или же какой-то дым. И я так думаю, что, во-первых, это было связано с техническими сложностями, чтобы одновременно снять с той экспозиции. Другі сакратар ЦК Сямён Дзянісавіч Игнатьев часта для фотакарэспандэнтаў выдзяляў свой самалёт У-2. Леў Папковіч лятаў на ім здымаць, як адраджалася мірнае жыццё ў вызваленых раёнах Беларусі. Это глыба. Человек, который абсолютно выполнял всегда задания редакции с каким-то таким вот вторым планом, понимаете? Он всегда искал для себя новое фото. Над ним и над, по-моему, редактором зависла неприятность. Им нужно было срочно уезжать, тогда еще Белоруссия была под оккупацией. Хотя это он первый раз сел со своим протезом за руль. Отъехали от Минска и стали на обочине, а навстречу движется на запад воинская часть. Машину непривычного вида обступили командиры. Мало того, что иномарка, и у водителя еще в сумке фотоаппаратура. В общем, приняли их за немецких диверсантов. Хотели расстрелять на месте. Но удалось тогда избежать расправы. Захаваліся і кадры з вызваленага Асвенцыма, зробленыя Вольгай Ігнатовіч, адной з нямногіх жанчын-фатографаў Вялікай Айчыннай. Фронтовая фотография – это вам не на память, а это история. Это страничка истории страны, народа, это страничка истории каждого человека. Памятным для многіх фотакарэспандэнтаў стаў Дзень перамогі ў Берліне. Не шкадуючы плёнкі, фотакоры рабілі кадр за кадрам. Это очень ценные снимки, да, потому что в этих бытовых вот это ужасы войны, они реалистичнее. Вот детали они приземляют, они именно говорят правда, что вот это правда, это точно было. Александру Сергеевичу Дитлову повезло, что ему поручили сопровождать поезд с первыми демобилизованными из Берлина, которые направлялись в Ростов-на-Дону. Уникальные фотографии сохранились вот с этой поездки. Во-первых, улыбающиеся воины, солдаты в вагонах, в теплушках с вещмешками. На перроне на каждой станции встречают люди своих победителей. Но уникальные фотографии были. Стоят генералы и отдают честь воинам-победителям. Или парикмахер прямо на перроне сбривает бороду солдату. Тому не безразлично, в каком виде увидят его родные. Солдат в орденах, с автоматом, довольный, улыбающийся, живой. Акрамя здымкаў разбуранага горада, ёсць і шэсце па нямецкай сталіцы танкавых брыгад, і фота пераможнага сцяга над Рэйхстагам, і радасныя сустрэчы аднапалчан, і фота маршала Георгія Жукава падчас падпісання капітуляцыі Германіі. А таксама здымкі ваеннага параду ў Маскве 24 чэрвеня 45 года. Мы расказалі пра невялікую частку франтавых фотакарэспандэнтаў, якія здымалі Вялікую Айчынную. Іх было намнога больш. Ваенныя фотаздымкі таго часу па-сапраўднаму пранікнёныя і незабыўныя. Яны з'яўляюцца сведчаннем трагічных і вялікіх падзей. Фатаграфіі не хлусяць. Тэксты можна перапісваць, акцэнты мяняць. А выразы твараў людзей у кадры, іх гора, іх надзеі на лепшае, на светлую будучыню, за якую яны змагаліся, гэта назаўжды.